Зараз календарны план дапаўняецца спецыяльным раздзелам, які тычыцца стварэння асабістых выбарчых фондаў кандыдатаў у дэпутаты. Да 24 лістапада павінны быць утвораны тэрытарыяльныя выбарчыя камісіі ўсіх узроўняў. Не пазней за 7 лютага выбаршчыкам павінны быць накіраваны запрашэнні прыйсці на выбарчыя ўчасткі, а не пазней за 12 лютага участковыя выбарчыя камісіі павінны быць забяспечаны бюлетэнямі для галасавання. 14 лістапада прэзідэнт Беларусі Александр Лукашенко падчас рабочай сустрэчы са старшынёй цэнтра выбаркама падтрымаў прапанову назначыць выбары ў мясцовыя саветы дэпутатаў на 18 лютага 2018 года. Да гэтага цэнтр выбаркам неаднаразова заяўляў, што прапанаваная дата з'яўляецца найбольш аптымальнай, таму што больш раннія тэрміны правядзення электаральнай падзеі супадаюць з канікуламі ў студэнтаў, якія галасуюць па месцы вучобы. У той жа час, згодна з календаром выбараў, яны павінны прайсці не пазней за 20 лютага 2018 года. Грамадзянам Беларусі належыць выбраць новыя саставы 1309 мясцовых саветаў.